У асабліва ўрачыстай атмасферы прыйшла лінейка ў другой бярозаўскай школе. З пажаданнямі да вучняў звярнуліся старшыня дзяржаўнага камітэта па навуцы і тэхналогіям Рэспублікі Беларусь Александр Шумілін, у мінулым выпускнік гэтай школы. На памяць аб сустрэчы ён падарыў школьнай бібліятэцы кнігі на тэму космасу і інавацый. Яго, як і простага вучня школы, у гэты дзень перапаўнялі эмоцыі. Эмоции, конечно, воспоминания, гордости за родную школу, но вообще, конечно, любви к родному краю. Конечно, школа меняется, сегодня изменяются подходы. Если раньше нас готовили, как говорят, в принципе, если брать систему образования один раз и на всю жизнь, то теперь готовится образование через всю жизнь. Школа номер 1 старэйшая ў Бярозе і таксама славіцца сваімі выпускнікамі. Адсюль у розныя гады выйшлі тыя, хто дасягнуў немалых вышынь у навуцы, тэхніцы, медыцыне, ваеннай справе. Да прыкладу, самы ганоравы госць свята, міністр сувязі і інфарматызацыі Константин Шульган, пажадаў сённяшнім школьнікам праславляць родную школу и город своими досягнениями. Дорогие ученики, неважно какой номер школы, мы всех вас любим, как взрослые люди, и будем делать все для того, чтобы у вас были те условия, которые позволят вам в этой жизни стать тем, кем вы хотите стать. Но калі добра вучыцца і мець мару, яна мае ўсе шансы здзейсніцца. І ўжо сённяшнія першакласнікі праз пэўны час вернуцца ў свой альма-матэр, каб натхніць і падбадзёрыць пачаткоўцаў.